Прывітаннечка, гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. У дзень касманаўтыкі Пуцін і Лукашенко чамусьці вырашылі пазваніць аленеводу з Ямала-Ненецкай аўтаномнай акругі Расіі. Атрымалася мемна. Евгений Евгеньевич, слышите нас? Слышу. Это кто? Все свои. Из Кремля с вами. Ваши друзья из Кремля. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. Ян Ксяпяк да космасу мае прыкладна такое ж дачыненне, што і Пуцін з Лукашэнкам. Пасля размовы яго сям'і падарылі снегаўборачную тэхніку, а журналісты-расследавальнікі высветлілі, што аленевод з'яўляецца бізнес-партнёрам дэпутата ад адзінай Расіі, а яго гаспадарка рэгулярна атрымлівае датацыі ад мясцовых уладаў. Вось такі свой аленевод. Беларускіх прапагандыстаў хлебам не кармі, але дай параспавядаць пра тое, як памыляюцца ўлады суседніх краінаў. Днямі дасталося літоўцам. Это просто идиотизм властей, потому что литовцы-то, понимаешь, литовцы приезжают в Беларусь. Литовцы сами, они не против, чтобы белорусы ездили в Литву. Это называется нормальная соседская отношение, соседская торговля. Но власти Литвы не понимают, зачем ездить в Беларусь. Ну правильно, а что им тут делать? Они приедут, их тут посадят. Яны прыедуць, і іх тут пасадзяць. Вось так уяўляе сабе добрасаседскія адносіны галоўны рэдактар газеты «Мінскі кур'ер». Пасля такое пытанне пра тое, на што ехаць у Беларусь, адпадаюць самі сабой. Шаноўныя літоўцы, прыязджайце пасядзець. Беларускі памежны камітэт на коціках тлумачыў, як хутка і без праблем прайсці мяжу. І гэтыя відэа набіралі мільёны праглядаў. Здагадайцеся, ці хутка памежнікі вырашылі навешаць сваёй аўдыторыі на вушы палітычныя лапшы? Адказ – хутка. Дапаможам беларускім памежнікам. У тым, што на мяжы з Польшай застаўся працаваць толькі адзін пункт пропуску, вінаватыя зусім не іх польскія калегі. Але за тіктокі пра сапраўднага віноўніка у Беларусі пасадзяць нават коцікаў, якія ў іх зняліся. Эксперт дзяржаўнага агенцтва Белта вырашыў распавесці беларусам, як праходзяць выбары ў Англіі. И схлусил прикладно во всем. Очень много людей не знают. В Англии проводят выборы по четвергам. Этот день никогда не делают выходным. И плюс в выборчих бюллетенях вы не можете поставить черточку ручкой, только карандашом. Знали об этом? Нет, впервые слышу. И, конечно, мы весь мир верим сэрам Перам Лордам, что они резинкой не пользуются, когда надо падкарэгіраваць выборы. Выборы ў Англіі сапраўды праходзяць па чацвяргах. Гэта традыцыя, але пра гэта пазней. А вось наконт алоўка эксперт хлусіць як дыхае. Па-першае, у Англіі за выбарамі пільна назіраюць канкурэнты з розных палітычных партый, і калі пасля галасавання хто-небудзь пачне нешта выпраўляць, шум паднімецца на ўсё аб'яднанае каралеўства. А па-другое, нідзе і ніхто не перашкаджае выбаршчыку паставіць галачку ў бюлетэні асадкай. Але слухаем далей. Я вам открыто говорю, почему по четвергам? Потому что рабочий класс Англии с 7 утра до 7 вечера работает. А выборы проводят с 9 утра до 16. Значит, фактически рабочий класс англичан, у них есть выбор. Или пойти на выборы, или пойти заработать своих 80 фунтов в день на стройке или где-то там на фабрике и на заводе.
Выбарчыя ўчасткі ў Англіі адкрываюцца о 7 раніцы на гадзіну раней, чым у Беларусі, і закрываюцца о 10 увечары, так што часу прагаласаваць ва ўсіх ахвочых больш чым дастаткова. Калі наступны раз пабачыце гэтага эксперта, смела праматвайце. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.